Экаева. Вы слухаеце радыё Свабода. На ўсходзе ўкраіны, дзе працягваюцца. Вы на хвалях радыё Свабода, у праскай студыі Алена Радкевіч. У Менску 18 гадзінаў. Берасцейскі аблвыканкам на пачатку году ўзняў кошт свініны. Зараз на загад Міністэрства эканомікі берасцейскія ўлады павінны гэты загад адмяніць. Цяпер кілаграм свініны на Берасцейшчыне каштуе 100-130 тысяч рублёў. Ці стане мяса таннейшым? Пра гэта ды іншае пасля выпуску міжнародных навінаў. Слово Сергею Шупу. Дзякуй, Алена. Вітаю нашых слухачоў. Улады ўкраіны паведамляюць аб працягу актыўнай фазы антытэрарыстычнай аперацыі ў раёне Северску ў Данецкай вобласці. Як напісаў на сваёй старонцы ў Facebook прэсавы сакратар сілу аперацыі Уладзіслаў Селязнёў, сепаратысты пакідаюць горад. З боку міжнароднага аэрапорту ў Данецку сёння былі чутны гукі бою. Як адзначае агенцтва «Уніан», аэрапорт кантралюецца ўкраінскімі вайскоўцамі, але па дарозе да яго апалчэнцы ўсталявалі некалькі блокпастоў. А раней сёння са спасылкай на прэсавы цэнтр спецаперацыі паведамлялася, што за мінулыя суткі загінулі 3 вайскоўцаў і 27 былі параненыя. У Антрацыце Луганскай вобласці група ўзброеных людзей у камуфляжы захапіла будынак гарадской пракуратуры. Гэта адбылося ў сераду. На момант захопу будынка супрацоўнікаў усярэдзіне не было. Рада нацыянальнай бяспекі і абароны ўкраіны сёння паведаміла, што памежнікі зафіксавалі перасячэнне паветранай мяжы краіны 6 расійскімі верталётамі ў зоне правядзення сілавой аперацыі. Каментараў расійскага боку з нагоды гэтай інфармацыі не паступала. Варонежскі абласны суд, які сёння разглядаў апеляцыю на арышт Надзеі Саўчанка, пакінуў украінскую лётчыцу пад вартай да 30 жніўня, паведамляе агенцтва «Інтэрфакс». Тым часам суд задаволіў скаргу адваката аб перакладзе пастановы суду аб яе арышце на ўкраінскую мову, перадае «Уніан». Пасяджэнне Варонежскага абласнога суду праходзіла ў закрытым рэжыме. Саўчанка, якая ўтрымліваецца ў СІЗА, адказвала на пытанні па відэасувязі. Напярэдадні следчы камітэт Расіі выставіў ёй абвінавачанне ў датычнасці да забойства журналісту ВГТРК пад Луганскам. У следчым камітэце сцвярджаюць, што Саўчанкі перасекла мяжу Расіі пад выглядам уцякачкі і была затрыманая пры праверцы дакументаў. Між тым украінскія ўлады заяўляюць, што яе скралі сепаратысты і затым перадалі расійскім уладам. Генеральны сакратар ААН Пан Гі Мун збірае сёння Раду бяспекі гэтай міжнароднай арганізацыі ў сувязі з абвастрэннем абстаноўкі ў Ізраілі і на палестынскіх тэрыторыях. У сераду на сустрэчы з журналістамі Пан Гі Мун сказаў, што сітуацыя на Блізкім Усходзе выклікае трывогу і неспакой. Яна знаходзіцца, як ён выказаўся, на лязе нажа. Ізраільскі прэм'ер Беньямін Нетаньягу ў той самы дзень папярэдзіў аб гатовасці краіны да ўсё больш жорсткіх захадаў у дачыненні да баевікоў руху Хамас. Сітуацыя ў рэгіёне рэзка абвастрылася пасля забойства 3 ізраільскіх школьнікаў і спалення жыўцом палестынскага падлетка. Іракскія ўлады паведамілі кіраўніцтву ААН аб выкраданні з універсітэту ў Мосуле сунніцкімі экстрэмістамі злучэнняў урану, што прызначаліся для навуковых мэтаў. У лісце пастаяннага прадстаўніка Іраку пры ААН Мухаммада Алі Аль-Хакіма гаворыцца, што ўсяго ў кантраляваным баевікамі Мосуля было захоплена каля 40 кілаграмаў урану. Дыпламат сцвярджае, што пры наяўнасці пэўных ведаў гэтыя злучэнні асобна або ў камбінацыі з іншымі рэчывамі могуць быць выкарыстаны пры падрыхтоўцы тэрарыстычных актаў. На хвалях радыё Свабода выслухалі выпуск міжнародных навінаў. Вы слухаеце радыё Свабода, у праскай студыі Алена Радкевіч. У валынскіх лясах арганізаваныя адмысловыя лягеры для спецпадрыхтоўкі добраахвотнікаў. Сярод іх 5 дзясяткаў беларусаў, паведамляе украінскі рэсурс ТНС. У Віцебску адкрываецца міжнародны фестываль мастацтва «Славянскі базар».
Міністэрства эканомікі Беларусі загадала берасцейскаму і гарадзенскаму аблвыканкамам зменшыць закупную цану і кошты свініны ў крамах. Пра гэта ды іншае цягам бліжэйшай паўгадзіны. У Данецкай вобласці украінскія вайскоўцы працягваюць наступ і абстрэльваюць агнявыя кропкі сепаратыстаў. За суткі ў зоне антытэрарыстычнай аперацыі на ўсходзе ўкраіны загінулі 3 украінскіх вайскоўцаў, 11 параненыя. Пра гэта паведаміў кіраўнік групы інфармацыйны супраціў Дзмітры Тымчук. Сілавікі загінулі ў выніку выбухаў, закладзеных сепаратыстамі на дарогах фугасаў. Іх БТР падарваўся блізу населенага пункту Чырвоная Зара ў Данецкай вобласці. Сепаратысты заяўляюць, што рыхтуюць новыя маштабныя наступы на украінскіх вайскоўцаў. У зоне антытэрарыстычнай аперацыі знаходзіцца карэспандэнт радыё Свабода Ляўко Стэк. Паводле яго дадзеных аб пацярпелых ад выбухаў мін і фугасаў сярод мірных жыхароў няма. По крайней мере, в официальных заявлениях военные не говорят о погибших или пострадавших от мин. Сейчас активно работают МЧСники, саперы, вернее, очень много на самом деле находят и боеприпасов, и не разорвавшихся снарядов. Есть ситуации, когда просто можно ехать по дороге из одного населенного пункта в другой, и прямо в асфальте, на трассе может торчать снаряд, может торчать мина. Здание, которое я захожу там снимать, где раньше находились боевики, сначала там работают украинские военные, а потом уж позволяют зайти нам. Перестрелки слышны так же, как и были слышны, просто география их сменилась. Если раньше стреляли возле Славянска, возле Краматорска, или там возле Семеновки, или еще где-то ближе к этой территории, то сейчас линия фронта, назовем это так, сместилась ближе к Донецку и Луганску. Там сейчас бои возле Ямполя были, и даже работали грады. Это было слышно на многие километры. А также сейчас в Карловке, это недалеко от Донецка, также идут бои. Но там, говорить о каком-то затишье я бы не стал. Потоков беженцев нету сейчас, и точно нету. Если когда была активная фаза АТО, то да, было какое-то количество людей, которые выезжали. Оно было достаточно большое, поэтому их можно было увидеть. Сейчас же обстрелов городов масштабных нету, поэтому, соответственно, и людей, которые бы массово уезжали, нет. Конечно же, из Донецка едут люди, и из Луганска, но это единичные случаи, то есть они могут исчисляться там десятками, а может даже сотнями, но проследить этот процесс нереально. У закладніках у сепаратыстаў у Донбасе знаходзіцца як мінімум 150 грамадзянаў Украіны. Пра гэта ў чацвер у Харкаве заявіла ўпаўнаважаная прэзідэнта Украіны па мірным урэгуляванні канфлікту ў Донбасе Ірына Герашченка. Паводле звестак карэспандэнта выдання «Навіны Донбасу» Михайла Багана, у Данецку з'явілася інфармацыя, што сепаратысты здымаюць з цягнікоў Данецк-Кіеў мужчынаў, якія спрабуюць пакінуць горад. Донецкая чыгунка гэту информацию абвяргае. Донецк наводнен вооруженными людьми, особенно это заметно в центре города, на окраинах не так. По сообщениям горсовета и жителей в нескольких районах этой ночью была слышна стрельба. Что касается того, как идут себя сепаратисты, участились случаи похищения людей. Сообщают о том, что часто забирают мужчин просто на улице под предлогом того, что они должны воевать за ДНР. Что касается мирных жителей, обычных людей, горожан, очень многие стараются уехать как можно скорее. Люди просто напуганы, люди очень боятся того, что происходит. В принципе, люди живут в ожидании мира, конечно, в первую очередь. Но как этот мир будет устанавливаться, пока не совсем понятно. В близлежащих поселках, прилегающих к Донецку, постоянно ведутся бои. Постоянно сообщение о том, что украинская техника подходит к городу, но активных действий со стороны украинских силовиков в самом Донецке не наблюдается. Есть проблемы с покупкой билетов, особенно в Киев, на поезда. Аэропорт у нас не работает уже несколько месяцев. Что касается автовокзалов, автобусы ходят, но проблема в том, что они проезжают через блокпосты. И опять-таки, сообщение о том, что снимают людей с автобусов, из поездов, кстати, тоже вчера появилось сообщение. Оно не подтверждено пока что, но оно было. О том, что сняли несколько человек, несколько мужчин с поезда Донецкий. Транспорт работает, вода подается в ограниченном режиме, потому что еще продолжается ремонт канала подачи воды, поврежденного вследствие боевых действий. Свет, газ, все есть.
Сказаў у інтэрв'ю нашаму радыё карэспандэнт выдання навіны Донбаса Михаил Баган. Луганскія сепаратысты заяўляюць аб падрыхтоўцы наступу. Як паведаміў кіраўнік самаабвешчанай Луганскай народнай рэспублікі Валерый Болатаў, за апошнія суткі яго прыхільнікі забілі каля паўсотні салдат украінскай арміі. Цяпер мы завяршаем перадыслякацыю войскаў і перафарматаванне ваеннага штабу. У планах генштабу правядзенне наступальных аперацый, сказаў кіраўнік сепаратыстаў, якого цытуе газета «Маскоўскі камсамолец». Прарасійскія актывісты, якія жадаюць аддзялення Донбаса ад Украіны, паведамілі, што будуць наймаць новых байцоў. Вы слухаеце радыё «Свабода», 266 39 52, наш тэлефонны нумар у Менску і 651 42 04, тэлефонны нумар у Празе. І зараз на тэлефоннай сувязі наш слухач, без якога рэдка калі абыходзіцца наш жывы эфір. Добры дзень, я вас вітаю. Добре, все добре, але не вельмі добре. Селянин хочет поведомить. Вот я слухал, это есть такая радиостанция «Сусветная радиосетка». Так я вельмі позаўчора прослухал, не вельмі приемное для слухачов вашей радиостанции поведомление из этой радиостанции. Там было сказано, что с 1 липеня припиняется праца радиостанции на мовах там азиатских, хмеры, там и далее, и такое ведают слухачи, что это есть Узбекистан. Так вот я выслухал об том, что в наступном припинении есть и Беларусь. Так вот, оказывается, что вы молчите, а я это выслухал с другой границы. Это об том, что спиняется худка и праца средних и коротких хвалях, и работа праца вашей радиостанции. Ну, як кажуць, у такіх выпадках звычайна афіцыйныя асобы не магу вам не пацвердзіць і не абвергнуць гэтую інфармацыю, таму што яна яшчэ 100% пакуль што не пацверджана і для нас саміх, але павінна пацвердзіць, што сапраўды ва ўсялякім выпадку інфармацыя такая ўжо была. Ну што ж, калі і кароткія сярэднія хвалі знікнуць ад эфіру, то ў усялякім выпадку вы заўсёды нас зможаце слухаць і праз сатэліт, і на нашым сайце. І, нагадаю, наш адрас у інтэрнэце свабода.орг. Тэлефануйце яшчэ 651 42 04 і 266 39 52. Нашы тэлефонныя нумары не змяніліся. Каля 50 чалавек запісалася ў добраахвотніцкі атрад беларусаў «Пагоня». Ён возьме ўдзел у антытэрарыстычнай аперацыі на ўсходзе ўкраіны. Цяпер беларусы трэніруюцца ў валынскіх лясах, паведаміў украінскі тэлеканал ТСН. Беларускія добраахвотнікі не лічаць сябе наймітамі, паколькі за ўдзел у антытэрарыстычных мерапрыемствах не просяць грошай. Аднак кажуць, што вымушаныя прытрымлівацца строгай канспірацыі з-за пераследу КДБ і нявызначанага прававога статусу вайскоўцаў на тэрыторыі замежнай дзяржавы. Мы разумеем, конечно, что 5-10 добраахвотников с Беларуси проблему с усходом Украины не вырашить. Я особисто вкладываю в свой таки мой крок такое символичное значение. Гэтым самым, приезжаючи на войну до вас, мы показываем, что белорусы братний народ украинцам, украинцы братний народ белорусам, и разом мы зможем перемагчи Россию и домагчися іншых перамог на іншых фронтах. Так заявіў адзін з беларускіх добраахвотнікаў. Адначасова валынскія чыноўнікі гатовы патрабаваць для добраахвотнікаў беларусаў легалізацыі ў ўзброеных фармаваннях Нацгвардыі, міліцыі ці батальёнах тэрытарыяльнай абароны. Вось што распавёў намеснік кіраўніка Валынскай абласной рады Ігор Гусь. Треба відповідати взаємністю на таке добровільне бажання допомогти Україні в боротьбі з тероризмом. Тому готовий особисто звертатися до міністра внутрішніх справ, до міністра оборони з приводу того, щоб ті добровольчі батальйони, які діють під керівництвом Нацгвардії, під керівництвом МВС і Міноборони, брали до лав таких хлопців. Може навіть напівофіційно.
Мяркуе намеснік кіраўніка Валенскай абласной рады Ігар Гусь. Пасля курсу падрыхтоўкі беларусы маюць далучыцца да добраахвотніцкіх батальёнаў Айдар, Азоў і Донбас. Тым часам у Міністэрстве ўнутраных справаў Беларусі адзначаюць, што большасць беларусаў, якія прымаюць удзел у баявых дзеянняў ва ўкраіне, могуць прыцягнуцца да крымінальнай адказнасці па артыкуле Крымінальнага кодексу Беларусі наёмніцтва. Гэта артыкул 133. Пад адказнасць трапляюць і асобы, якія займаюцца вярбоўкай беларускіх грамадзян для ўдзелу ў супрацьстаянні ва ўкраіне. Успомнім, як падчас чеченскай кампаніі спадар Путін адмыслова і мэтанакіравана уцюжыў Чечню. Практычна зараўняў з зямлёй горад Грозны. І тады Путін не вельмі разбіраўся, хто там мірны, а хто не мірны. Наадварот, ён тады заклікаў мачыць усіх там у сарціры. А цяпер у сувязі з вайной ва ўкраіне той жа самы Путін, который, дарэчы, сам гэную вайну развязаў, вельмі заклапочаны ў двухкоссі лёсам мірных жыхароў. Ён ужо заклікае да спынення агню, да перагавораў і гэтак далей. Вось такая метамарфоза адбылася. Вось такі гуманіст-міратворац у двухкосці з'явіўся. Хоць Нобелевскую прэмію міра яму давай. Тут, на мой погляд, неблага падыходзіць прымаўка, здаецца, японская, которая гучыць так. Калі кот аплакивае з'едзеную мышку, не ўспрымайце это ўсур'ёз. Звонки на свободу. Вашыя водгукі на падзеі. Адказы на ваши пытанні. На вашым радыё. Телефон у Менску 266 39 52. 266 39 52. Вы таксама можаце пакідаць свае каментары на нашым сайце свабода.орг, а таксама пісаць нам на адрас 220 005, Менск 5, паштовая скрынка 111. Вы на хвалях радыё Свабода ў праскай студыі Алена Радкевіч. Нагадаю, асноўныя падзеі дня. У Віцебску адкрываецца міжнародны фестываль мастацтва «Славянскі базар». Квіткі на адкрыццё фестывалю сягаюць 1 мільёну 300 тысяч рублёў. Сёння другая гадавіна абрання першага прэзідэнта Беларусі. 10 жніўня 1994 году прэзідэнтам у другім туры быў абраны Александр Лукашенко. У валынскіх лясах арганізаваны адмысловыя лягеры для спецпадрыхтоўкі добраахвотнікаў. Сярод іх 5 дзясяткаў беларусаў, паведамляе украінскі рэсурс ТСН. Паводле афіцыйных звестак, больш за 100 грамадзян Украіны атрымалі згоду беларускай міграцыйнай службы на пераезд у Беларусь у сувязі з крызісам. Міністэрства эканомікі Беларусі загадала берасцейскаму і гарадзенскаму аблвыканкамам зменшыць закупную цану і кошты свініны ў крамах. І яшчэ крыху працягну украінскую тэму. Больш за 100 грамадзянаў Украіны атрымалі згоду беларускіх міграцыйных службаў на пераезд у Беларусь у сувязі з крызісам. Паведаміў журналістам 10 ліпеня ў Менску амбасадар Беларусі ў Кіеве Валянцін Вялічка. Паводле дыпламата яны атрымалі розны статус. Ён адзначыў, што гэтыя грамадзяне Украіны ўжо ведаюць, куды пераедуць і дзе будуць працаваць. Сярод іх многа пенсіянераў, ёсць маладыя людзі, якія хочуць працаваць у сельскай гаспадарцы альбо на беларускай атамнай электрастанцыі на яе будаўніцтве. Пераважна украінцы пераязджаюць у Гомельскую, Магілёўскую і Віцебскую вобласці. Паводле Вялічкі, штодня ў амбасаду паступае да 50 тэлефанаванняў адносна пераезду з Украіны ў Беларусь. Аднак у амбасаду не паступае зваротаў аб арганізацыі эвакуацыі грамадзян Беларусі з паўднёвага ўсходу Украіны, хаця на консульскім уліку знаходзіцца 3,5 тысячы беларусаў, паведамляе агенцтва «Інтэрфакс». Ну а зараз да падзеяў у Віцебску, дзе сёння адкрываецца славянскі базар. Квіток на канцэрт з нагоды адкрыцця гэтага фэсту, у якім традыцыйна ўдзельнічае Александр Лукашенко, каштуе ад 600 тысяч да 1 мільёна 300 тысяч рублёў. Сёлетні 23-й міжнародны фестываль мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску упершыню будзе такі непрацяглы. Мерапрыемствы ўкладуцца толькі ў 5 дзён, расказвае Браніслава Станкевіч. Афіцыйны славянскі базар у Віцебску адчыніцца толькі 10 ліпеня а палове 9 вечара. Але на сцэне летняга амфітэатру ўжо адспявалі Надзея Кадышева, Стас Михайлаў ды іншыя зоркі расійскай эстрады, на выступы якіх былі ўскладзены пэўныя фінансавыя спадзяванні.
Прыкладам, за квіткі на канцэрт Стаса Михайлова гледачы мусілі выкласці ад 250 до 600 тысяч рублёў. Але самы дарагі канцэрт – гэта адкрыццё фестывалю. І некаторыя дасціпнікі жартуюць, што кошт узняты за выступ Александра Лукашэнкі. Ён абавязкова прыязджае на адкрыццё у апошнія гады разам з малодшым сынам Мікалаем. На канцэрт з нагоды адкрыцця фэсту самыя танныя квіткі на самыя нязручныя месцы ў амфітэатры каштуюць 600 тысяч рублёў. А самыя дарагія – 1 мільён 300 тысяч. Гэта істотныя выдаткі для віцеблян. Таму, хоць ля канцэртных касаў і збіраюцца чэргі па 7-8 чалавек, шмат для каго з мясцовых жыхароў славянскі базар – гэта толькі шпацыр по фестывальным горадзе. Ходим, шашлычок покушаем. Ну, концерты, то, что хочется, дороговато, а то, что доступно, ну, не любим такое. Ну, спасибо предприятию, оно немножко потратит. Железная дорога. Билетик возьму и все. От профсоюза. Это был выбор. Жена говорит, я хочу на чай сходить. Ну, дороговато, допустим, на открытие неплохие концерты, но сходить на него нереально. Пол зарплата. Специально я не копил деньги на то, чтобы сходить на Славянку. Ну, будет время, схожу. И, выйти в город, да, сувенирчики какие-нибудь там, подделочки мастеров там. В прошлом году ходил. А там какие-то монетки, помню, чеканили нам, там всякие там картинки, какие-то подделки. Я лично за программой не слежу, потому что как бы дороговатые билеты для среднего жителя. Именно Витебска, я так считаю. Но мы лично так, если только на прогулку, на маленькую, совершенно с детьми, все. Апрача таго, што квіткі на канцэрты дарагія, жыхары Віцебску гавораць і пра тое, што выступоўцы аднастайныя. А многія віцебляне і ўвогуле з'язджаюць з горада на лецішча, каб не чуць і не бачыць фестывальнага гармідару. Я уезжаю, вообще для меня это не праздник, если честно, потому что это по мне так это трата денег какая-то лишняя, время. Я не могу вот так вот денек сидеть в палатке, там что-то есть шашлык, пить водку, мне это мало интересно. Кому-то нравится вот такое вот шатание, гуляние до утра, по мне так не очень. Ну, когда мне лет 5, наверное, было. Ходила с мамой. Ну, как бы это не очень интересно. Там нет исполнителей, которых мы можем слушать. Ну, наверное, Ляпис Трубецкой. Наши любимые исполнители, мне кажется, точно бы сходили. Как на концерт? Нет, ничего не интересно. То же самое. Ходите же звезды. Лет 6 уже, 5-6. Ну, уже столько лет в Витебске. Уже привыкли к этому, да. Поначалу мы уже и на концерты ходили везде. Ну, тут уже просто привыкли. Фестывальная праграма нібыта змяняецца год ад году, але гэтыя змены ніяк не адбіваюцца на ўзроўні цікаўнасці гледачоў і слухачоў. Прыкладам, калісьці ў праграме славянскага базару былі Дзень Беларусі, Дзень Расіі і Дзень Украіны. Цяпер такога няма. Сёлета запланаваны канцэрт «Саюзная дзяржава запрашае» у летнім амфітэатры. А таксама канцэрты майстроў мастацтва ў Балгарыі, Латвіі і Ізраілю ў Віцебскай абласной філармоніі. Пройдуць таксама традыцыйны конкурс маладых выканаўцаў, з якога, уласна, і пачынаўся шмат гадоў таму Віцебскі музычны фэст, а таксама дзіцячы музычны конкурс «Віцебск-2014». Штогод самымі папулярнымі фестывальнымі імпрэзамі бываюць тэатральныя пастаноўкі, кінапаказы і задвінскі кірмаш, дзе прадаюцца вырабы народных майстроў. Гандлёвыя і харчовыя прадпрыемствы таксама імкнуцца завабіць пакупнікоў. Ужо з 9 ліпеня ўсе вулічныя кавярні, разгорнутыя ў цэнтры Віцебску, перайшлі на кругласуткавы рэжым працы. А фірмовыя крамы і шапікі абвясцілі пра зніжкі на харчовыя і прамысловыя тавары. Зніжкі на прадукцыю беларускіх вытворцаў і паўсюдны продаж алкаголю – гэта таксама фестывальная рэчаіснасць, якая запанавала ў Віцебску на бліжэйшы тыдзень. Папса ў Беларусі даражэй, але прынамсі абяцаюць, што будзе таннець мяса. Міністэрства эканомікі Беларусі загадала берасцейскаму і гарадзенскаму аблвыканкамам зменшыць закупную цану свініны і, адпаведна, кошты свініны ў крамах. Прычыны і дэталі гэтага рашэння высвятляў Павел Костін. Берасцейская вобласць традыцыйна на апошнім месцы па ўзроўні сярэдняга заробку ў Беларусі. Аднак некаторыя цэны на прадукты тут нават вышэйшыя, чым у іншых рэгіёнах. Асаблівай недаступнасцю, кажуць жыхары Берасцейшчыны, цяпер адзначаецца мясная прадукцыя. Свініну па 100-130 тысяч за кілаграм далёка не кожны можа сабе дазволіць. Я купляю то курыцу, то тое, то сёе. Я як маці двух дзяцей, і у мяне не самы благі муж. Я толькі чула, што мяса ўжо 100 тысяч і больш. Чтоб чалавек не мог яго купіць, а прыходзіў толькі падзівіцца. Недахоп ужо мяса стаў, а калі недахоп мяса, то, канешне, звінчваюцца цэны. Усё толькі ў гэтым. У якім накірунку эканоміка, у такім і все цэны. Яшчэ на пачатку 2014 году свініна прадавалася па 65-70 тысяч. Цяпер жа падаражэла амаль у 2 разы. Міністэрства эканомікі загадала берасцейскаму аблвыканкаму знізіць закупныя цэны на мяса. Адпаведна, мусіць зменшыцца і цана продажу мяса ў крамах.
Паводле інфармацыі Міністэрства эканомікі, Берасцейскі аблвыканкам на пачатку году прыняў адпаведныя акты аб павелічэнні закупных цэнаў на мяса. На загад Мінэканомікі аблвыканкам павінен зараз гэтыя акты адмяніць. Ва ўправах сельскай гаспадаркі і гандлю Берасцейскага аблвыканкаму адмовіліся каментаваць гэты загад і прагназаваць, наколькі могуць зменшыцца цэны на свініну ў крамах, і ці ўвогуле яны зменшацца. У прыватнасці намеснік начальніка камітэту па сельскай гаспадарцы аблвыканкаму Сергей Карпенко сказаў: такие предположения. У нас есть управление торговли, которое координирует деятельность непосредственно подчиненных организаций и в целом торговли. Может быть, уместнее было бы этот вопрос задать службе, которая занимается этим вопросом. Намеснік начальніка управлення гандлю аблвыканкаму Валерый Мацкевич таксама сказаў, што гэта не ў іх кампетэнцыі. Фермер з Бярозы Александр Алихвер у інтэрв'ю ў «Свабодзе» выказаў думку, што гэтае плянавае змяншэнне цэнаў – папулісцкі крок. Обыкновенная показуха. И без команды сверху никто бы не сделал вот этой показухи. Просто сначала зажгут гайки до такой степени, что дышать невозможно. А потом другие лица эти гайки отпустят и скажут: а как это получилось так, что мой народ знает? Надо моему народу дать послабление. А народ потом будет хвалебное. Слава Богу, что у нас такие люди есть, которые нам дают хлебушек иногда с молочком покушать. Спадар Алихвер сумняецца, ці стане мяса на паліцах крамаў Берасцейшчыны адчувальна таннейшым. Фермер кажа, што пэўны ўплыў на падаражэнне свініны зрабілі меры дзяржавы па барацьбе з афрыканскай чумой свіней, калі ў прыватных падворках Берасцейшчыны перабілі тысячы галоў. Александр Алихвер таксама на распараджэнне ўладаў быў вымушаны забіць не адну сотню ўласных свіней. Вёска Пруды здаўна славілася сваімі майстрамі на ўсё налібацкае наваколле. Прудоўскія майстры будавалі хаты, складалі печы і выраблялі бочкі. Ці застаўся хоць які след ад прамінулай славы прудоў? Пра гэта чарговая перадача серыі «Падарожжа свабоды». Человек, для чего же? Который любит выпить, хочет выпить, который работать, вот, работая. Мы едем у Пруды, што на Стаўпетчыне. Гэтае падарожжа з Дмітра Бартосіка ў эфіры хвілінаў праз 20. Звольнілі кіраўніка кітайска-беларускага парку. Александр Ярмак, які займаў гэтую пасаду, звольнены пастановай ураду за подпісам Михаіла Мясніковіча. Паводле дакументу Ярмака звольнілі на падставе працоўнага кодэксу паводле пагаднення бакоў. Я нагадаю, што кітайска-беларускі індустрыяльны парк плошчай каля 80 квадратных кіламетраў ствараецца ў Смалявіцкім раёне Менскай вобласці. Такі ўказ Лукашенка падпісаў у чэрвені 2012 году. Паводле новага ўказу ад 30 чэрвеня сёлета парк атрымаў назву «Вялікі камень». Закладка першага каменя ў Вялікі камень адбылася 19 чэрвеня ў Смалявіцкім раёне Менскай вобласці. Пазбаўлены дэпутацкай недатыкальнасці сябра Савету Рэспублікі Нацыянальнага Сходу прадпрымальнік Віталь Кастагораў. Не выключана, што ён затрыманы. З якой дзейнасцю можа быць звязаны такі паварот у лёсе паспяховага раней палітыка і бізнесоўца, высвятляў Олег Груздзіловіч. У прэсавай службе Савету Рэспублікі Нацыянальнага Сходу паведамілі, што сябры Савету далі згоду на пазбаўленне недатыкальнасці свайго калегі Віталя Кастагорава. Паводле матэрыялаў, якія прадставілі праваахоўныя органы, паведамляе прэсавая служба, але не ўдакладняе, што менавіта ставіцца ў віну Віталю Кастагораву. Паводле некаторых крыніц Віталь Кастагораў затрыманы, але гэтыя звесткі ў праваахоўных структурах не каментуюць. Информации у меня в настоящий момент никакой нету. Как только будет что-то известно, мы обязательно это расскажем. Сказаў «Свабодзе» кіраўнік прэсавай службы следчага камітэту Беларусі Сергей Кабакович. У КДБ і Генпракуратуры звесткі пра Віталя Кастагорава таксама не каментуюць. Віталь Кастагораў быў прызначаны сябрам Савету Рэспублікі 5-го склікання ў 2012 годзе ад некалькіх раёнаў Магілёўскай вобласці, у тым ліку ад Магілёўскага раёну. Якраз на тэрыторыі гэтага раёну знаходіцца акцыянернае таварыства «Палітэкс», якое ён узначальвае. Палітэкс выпускае нятканныя тэкстыльныя матэрыялы з адмысловымі ўласцівасцямі. Кандыдат эканамічных навук з Магілёва, даследчык эканомікі гораду Пётр Мігурскі кажа, што як падтрымальнік Віталь Кастагораў сапраўды видная фігура ў Магілёве. Там, где должна быть защита, тканый материал пропускает воздух, естественно, допустим, для спецодежды, особенно в химической среде, или там, допустим, для водолаза, или там для пожарника, конечно, такие ткани не подходят. Поэтому есть специфическое производство, которое обеспечивает
эти потребности. Я знаю, что он очень уважаемый бизнесмен. Может, даже ему вот это вот участие в общественной жизни в качестве депутата, а может даже и несколько и вредит развитию его бизнеса. И, наверное, повредило так, что на сегодняшний день он уже зарухся от того, что близко подошел к классным структурам. При першых звестках пра тое, што Віталія Кастагорава пазбавілі дэпутацкай недатыкальнасці, у Магілёве згадалі пра буйны інвестыцыйны праект, які пачалі рэалізоўваць з дапамогай Кастагорава – будоўлю лагістычнага цэнтру ў прамысловым раёне гораду. Цяперашнія праблемы сенатара Кастагорава людзі звязалі з тым, што як бізнесовец ён мусіў вырашаць пытанне з зямлёю пад лагістычны цэнтр, мець пэўныя зносіны з чыноўнікамі, ад якіх гэта залежала. Заўважна, што ўжо тыдзень, як будоўля цэнтру чамусьці замерла, адзначыў актывіст кампаніі «Гавары праўду» з Магілёва Сергей Лапутин, які раней пра Віталія Кастагорава чуў толькі добрыя меркаванні. Очень хороший человек. По крайней мере, был человек слова, никогда вот если по бизнесу с ним что-то, то есть всегда был. И еще очень много делал, именно вот меценатством занимался в городе. И детские площадки кое-где строил, если к нему обращались, и все такое. То есть как бизнесмен был очень. Гісторыя з Віталіем Кастагоравым, чым бы яна не завяршылася, ужо стала другім гучным скандалам у Савеце Рэспублікі Нацыянальнага Сходу за апошнія 2 гады. У 2013 годзе, пасля працэсу, які расцягнуўся на некалькі месяцаў на 8 гадоў зняволення за злоўжыванні, быў асуджаны начальнік сакратарыяту Савета Рэспублікі Глеб Бядрыцкі. Паводле суду чыноўнік рабіў махінацыі з грашыма, якія выдаткоўваліся на патрэбы верхняй палаты парламенту. Вядома, што Бядрыцкі звяртаўся да Александра Лукашэнкі з просьбай вызваліць яго ад крымінальнай адказнасці, але просьба была адхіленая. Назіральнікі не выключаюць, што затрымка з вызначэннем далейшага лёсу сенатара Кастагорава можа быць звязана з аналагічнай просьбай. Выданне аднатомавіка Масея Щаднёва ў залатой серыі беларускі кнігазбор наўрад ці рэабілітуе пісьменніка ў вачах сённяшняй улады, для якой ён па-ранейшаму вораг народа. У вольнай студыі мы пагаворым пра гэта з Лідзіяй Савік. Я вельмі добра памятаю Рыгора Бярозкіна. После вайны да яго прыйшлі кадыбысты і сказалі: будзем даседжваць. Тое самае было б з Масеем Щаднёвым, тымі, хто б не паспеў эмігрыраваць. Ці даседжвалі, ці былі б дарасстраляны. Лідзія Савік будзе госцей Міхася Скоблы ў вольнай студыі праз хвіліну. Вы на хвалях радыё Свабода ў праскай студыі Алена Радкевіч. Нагадаю, асноўныя падзеі дня. У Віцебску адкрываецца міжнародны фестываль мастацтва «Славянскі базар». Квіткі на адкрыццё фестывалю сягаюць 1 300 000 рублёў. Сёння другая гадавіна абрання першага прэзідэнта Беларусі. 10 жніўня 1994 году прэзідэнтам у другім туры быў абраны Александр Лукашенко. У валынскіх лясах арганізаваны адмысловыя лягеры для спецпадрыхтоўкі добраахвотнікаў. Сярод іх 5 дзясяткаў беларусаў, паведамляе украінскі рэсурс ТСН. Паводле афіцыйных звестак, больш за 100 грамадзян Украіны атрымалі згоду беларускай міграцыйнай службы на пераезд у Беларусь у сувязі з крызісам. Міністэрства эканомікі Беларусі загадала берасцейскаму і гарадзенскаму аблвыканкамам зменшыць закупную цану і кошты свініны ў крамах.